Іван Шемякін прайшоў шлях ад сяржанта да камандыра зенітна-артылерыйскага дывізіёна. Ваяваў на поўначы, на Карэльскім фронце, удзельнічаў у баях пад Мурманскам і ў вызваленні Польшчы. На фронте салдатам не дазвалялі весці дзённікі, таму першае сваё апавяданне ён пісаў, калі ніхто не бачыў. Потым ён раскажа яго ноччу, калі сціхне бой. Іван быў добрым апавядальнікам, салдаты заўсёды слухалі яго з захапленнем. У пачатку 45-го ён апынуўся з арміяй у Германіі. Там, на Одары, Іван Шемякін і сустрэў вялікую перамогу. Дэмабілізаваўся восенню 45-го. Вярнуўся ў родныя мясціны, працаваў настаўнікам, жыў у паўразбуранай зямлянцы, дзе начамі пры газавай лямпе пісаў пра мінулую вайну. Глядзіце экранізацыю твораў Івана Шемякіна у эфіры тэлеканала «Беларусь-3».